Добрый дзень, паважаныя сябры! Працягваем вывучаць гісторыю Беларусі. Тэма ўрока князёўна з 3 імёнамі. Даўным-даўно, у 10 стагоддзі, у сям'і полацкага князя Рахвалода нарадзілася дачка. Назвалі дзяўчынку Рагнедай. Калі князёўні споўнілася 14 гадоў, пасваталіся да яе 2 браты. Гэта былі вялікі кіеўскі князь Яраполк і наўгародскі князь Уладзімір. Браты паміж сабой не сябравалі. Наспявала вайна. Браты разлічвалі, што полацкі князь дапаможа войскам таму з іх, хто стане мужам яго дачкі. Рагнедзе спадабаўся Яраполк, а Уладзіміру яна са згоды бацькі адмовіла. Сваты раз'ехаліся. Рагнеда чакала лета, калі за ёю прыедзе жаніх. Ды лёс вырашыў іначай. Уладзімір сабраў вялікае войска, і як толькі сышоў снег, нечакана напаў на Полацк. Бацькі і браты Рагнеды былі забіты, а яе Уладзімір сілай прымусіў стаць сваёй жонкай. Паводле старадаўняга звычаю, жанчына, калі яе бралі замуж, мяняла імя. Рагнеда назвалася Гарыславай. У яе нарадзіліся дзеці, але памяць пра бацьку, маці, братоў не давала спакою. Аднойчы ноччу яна падышла да ложка, дзе спаў Уладзімір, з намерам адпомсціць за родных і Полацк, але князь прачнуўся, ускочыў і ў лютасці схапіўся за меч. На шум прыбег старэйшы сын Ізяслаў. Ён засланіў сабой маці і сказаў: «Бацька, ты тут не адзін». Князь адступіў, а назаўтра абвясціў наступнае: малодшых дзяцей Рагнеда не ўбачыць ніколі, а сама яна разам з сынам паедзе ў невялікую крэпасць, якую ён падаруе Ізяславу. Ад яго імя і пайшла назва крэпасці, а пазней горада Заслаўе, што пад Мінскам. Уладзімір тым часам прыняў хрысціянства, веру ў Ісуса Хрыста, і пачаў хрышчэнне ва ўсіх гарадах. Пры цэрквах пачалі будаваць манастыры. У адзін з іх сышла Рагнеда. Яна стала манахіняй пад іменем Анастасіі, а яе сын Ізяслаў праславіўся як полацкі князь. Сёння тыя, хто наведвае старадаўняе Заслаўе, прыходзяць да кургана Рагнеды. Яны аддаюць даніну памяці полацкай князёўні-пакутніцы, якая пражыла свой век пад 3 імёнамі. А напамінам аб гэтых гістарычных падзеях стаў помнік Рагнедзе і Ізяславу. І так мы даведаліся сёння пра князёўну з 3 імёнамі. Дзякуй, што вы былі на маім канале. Да сустрэчы, сябры! Давайце вывучаць гісторыю Беларусі разам. Усяго добрага!